Пятница, 21 чэрвеня. Вітаю, шановное спадарства. З вами Вітаў Ціўчык. Запрашаю на Белсадзум. Разварот Еревану. Святлана Ціхановская сустрэлася з міністрам замежных справаў Арменіі. Правяранне боегатовасці з паланезамі і градамі. На поўдні Беларусі паднялі войскі. Следчы камітэт пагражае беларусам. Кіраўнік ведомства загаварыў пра арышт маёмасці. На паседжанні Савету міністраў замежных справаў ОДКБ, што праходзіць у Алматы, няма прадстаўніка Арменіі. Гэта не першы дэмарш афіцыйнага Еревану, які апошнім часам фактычна замарозіў свой удзел у арганізацыі. Затое армянскі міністр замежных справаў Арарат Мірзаян сустрэўся напярэдадні ў Вільні са Святланай Ціхановскай. Бакі абмеркавалі палітычную сітуацыю ў краінах і рэгіёне, а таксама супрацу дэмакратычных сілаў з урадам, парламентам і грамадзянскай супольнасцю Арменіі. Да таго ж Ціхановская папрасіла, каб Ереван не выдаваў беларусаў на запыт рэжыму ў Менску. З намі на сувязі Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціхановскай. Франак, вітаю. Добрый дзень. Распавядзі, калі ласка, падрабязней, пра што вялася гаворка на сустрэчы з міністрам замежных справаў Арменіі. Мы дамовіліся не агучваць все дэталі, але мы разумеем кантэкст, у якім зараз адбывалася тая сустрэча. Арменія адмовілася ўдзельнічаць у мерапрыемствах АДКБ. Пашынян заявіў, што не паедзе, пакуль Лукашенко пры ўладзе ў Менску, а камунікацыя з армянскім бокам стала рэгулярная. З таго, што магу сказаць, гэта гаворка пра супрацу на ўзроўні грамадзянскай супольнасці ў межах форуму грамадзянскай супольнасці ўсходняга партнёрства, супраца на палітычным узроўні, стварэнне парламенцкай групы сяброў Беларусі. У нас ужо ёсць некалькі чалавек, якія выказалі жаданне з армянскага боку, з армянскага парламенту займацца пытаннямі Беларусі. Я думаю, што это вельмі важны сігнал падтрымкі беларускаму грамадству, што Арменія раздзяляе рэжым і беларускі народ. Ну і гэта важная перамога дыпламатычная над Лукашэнкам. Не забываем, што Пашынян быў адным з першых замежных лідараў, хто ў 2020 годзе павіншаваў яго з перамогай, а зараз Арменія зрабіла такі разварот. У любом разе мы радыя, што гэты кантакт працягваецца. Ці можна сказаць, што ад гэтай сустрэчы распачнецца нейкі новы этап беларуска-армянскіх дачыненняў? І Беларусь і Арменія ў вельмі складанай сітуацыі зараз. Таму казаць пра нейкія там зусім новы этап складана. Падтрымліваць адно аднаго мы можам і мы павінны. Арменія зараз пад моцным ціскам знаходзіцца і краіны суседзяў, і Азербайджана, складаныя адносіны з Турцыяй, Расія, якая не выконвае свае абавязальніцтвы. Але я думаю, што гэта не прычына не будаваць гэтыя кантакты. І я думаю, што мы будзем шукаць магчымасць арганізаваць нешта супольна з Арменіяй. Мы будзем адпраўляць дэлегацыі ў Арменію, у першую чаргу грамадзянскай супольнасці, каб навязваць адносіны паміж беларускімі і армянскімі НДА. І будзем працаваць з медыямі і грамадскай думкай. І ў Арменіі вельмі мала ведаюць пра Беларусь, і я думаю, што і сярод беларусаў вельмі мала разумення, што адбываецца ў Арменіі. Для нас гэта важны прыярытэтны кантакт. Раней нам удалося змягчыць і аднавіць кантакты з Малдовай, зараз гэта Арменія. Я думаю, што мы ідзем правільным напрамку. Таксама стала вядома, што Святлана Ціхановская падчас сустрэчы з міністрам замежных справаў Арменіі узгадала пытанне беларусаў, якія знаходзяцца ў Арменіі, і прасіла Ереван не выдаваць іх рэжыму на запад з Менску. Ці можна сказаць, што таксама ад гэтай сустрэчы статус беларусаў у Арменіі цяпер больш пэўны? Складаная сітуацыя, вырашаць трэба будзе індывідуальна, кейс за кейсам. Удалося некалькі чалавек адбіць, іх не выдалі Менску, атрымалі палітычны прытулак. Але ўсё роўна мы папярэджваем беларусаў не падарожнічаць часта ў Арменію, калі няма нейкага афіцыйнага запрашэння, таму што ёсць все-таки міжнародныя абавязальніцтвы, тыя, напрыклад, памежныя чыноўнікі, якія там сядзяць у аэрапорце, яны могуць не ведаць. І калі там правяраюць ваш пашпарт і высветіцца там чырвоная нейкая метка, ўсё роўна могуць быць складанасці і праблемы. Гэта не толькі ў Арменіі звязана, але зараз на фоне кейса гнёта давайте не выключаць такую рызыку, будзем вельмі акуратныя, але мы будзем працаваць над тым, каб статус на афіцыйным узроўні, канешне, памяняць. Наколькі гэта ўдасца, ну, скажам, праз нейкі перыяд часу. Калі кажам пра каўказскія краіны, то падаецца вось дзяржава, якая не з'яўляецца ані сябрам АДКБ, ані сябрам СНД, Грузія, і там цяпер, напэўна, найбольшая колькасць беларусаў, калі кажам пра Каўказ, якія з'ехалі пасля 2020 года. Аднак падаецца, што Святлана Ціхановская, таксама ейны офіс, не мае нейкіх кантактаў з грузінскай уладай.
Ці сапраўды гэта так і што стаіць на перашкодзе для большых кантактаў з афіцыйным Тбілісі? Нежаданне афіцыйных уладаў будаваць публічны афіцыйны кантакт. Дарэчы, гэта дзіўна для нас, чаму ўрад пазбягае гэтай камунікацыі. Кантакты з парламентам ёсць і добрыя адносіны з прэзідэнткай, якая, дарэчы, падтрымала пратэстоўцаў і наклала вета на той закон, вета, якое было потым пераадоленае ў Грузіі, так званы расійскі закон. Але гэта прычыны, праблема не з нашага боку, а з боку грузінскіх уладаў. Разам з тым ёсць людзі там у партыі грузінская мара, партыі ўладаў, якія, ў прынцыпе, камунікацыю падтрымліваюць, але не афіцыйна і не публічна. Франак, ты згадаў, што кантакты з Арменіяй, яны так упісваюцца ў такі шэраг, як раней былі кантакты з Малдовай. Гэта абедзве краіны СНД, і гэтым яны таксама вылучаюцца. Разам з тым, на твою думку, няўжо вось у МЗС Беларусі падкантрольнага Лукашэнку дыпламаты не разумеюць бесперспектыўнасць таго, што яны робяць? Мы бачым, як Беларусь усё больш і больш кантактуе з краінамі далёкімі для Беларусі, далёкімі для інтарэсаў беларускага народу. Няўжо яны вось не разумеюць бесперспектыўнасць ізаляцыі краіны ва ўгоду уладзе аднаго чалавека, які незаконна там знаходзіцца? Я думаю, што шараговыя чыноўнікі і дыпламаты сярэдняга звяна таксама яны ўсё разумеюць, адчуваюць, але яны ў гэтай сістэме вымушаны выконваць загады, спушчаныя зверху з адміністрацыі Лукашэнкі. Рэальных паўнамоцтваў прымаць рашэнні самастойна не маюць. А многія так званыя амбасадары, яны проста выконваюць ролю гандлёвых прадстаўнікоў, заключаюць кантракты, дамаўляцца на пастаўкі, арганізоўваць візіты, хаця іх ужо амаль няма, для Лукашэнкі і урадоўцаў у гэтай краіны. Я думаю, што многія, можа быць, лічаць, што размаўляць з мовай сілы, як размаўляе Пуцін з суседзямі, што гэта правільны падыход. Але я думаю, што гэта такі сярэднявечны падыход, он не дае плёну. І гэтым адрозніваецца камунікацыя Ціханаўскай з краінамі. Ціханаўская ніколі не ставіць нейкіх умоваў, шукае ўзаемавыгаднай камунікацыі. Заўжды кажа, што разумее засцярогі іншага боку. І таму чыноўнікі і замежныя дыпламаты, яны аддаюць перавагу працаваць з дэмакратычнымі сіламі, а не лукашэнкаўцамі. Гэта дзве розныя культуры. Так, адна культура падпарадкавання такого савецкага каланіяльнага стылю і адна культура такіх гарызантальных, добразычлівых, даверлівых адносінаў, якія выбудоўваюць дэмакратычныя сілы. І я думаю, на гэтым кантрасце мы можам выбудаваць давер і кантакты, якія, можа, не спатрэбяцца сёння, але сыграюць важную ролю ў будучыні. Франак, яшчэ апошняе пытанне. Калі кажам пра кантакты замежных урадаў са Святланай Ціханаўскай і кантакты з рэжымам, часта ёсць такое ўражанне, што нягледзячы на кантакты на такім узроўні, ўсё роўна, калі мы кажам пра беларусаў, якія жывуць у гэтых краінах, яны гэтага мала адчуваюць. Яны кажуць пра тое, што вось альбо там нейкія санкцыі па іх б'юць, альбо ёсць нейкія праблемы з легалізацыяй і гэтак далей. Тут такая рэч дастаткова канцэптуальная. Ці ўвогуле вось навязванне кантактаў са Святланай Ціханаўскай, ці яно неяк увогуле спрыяе беларусам, якія жывуць у канкрэтнай краіне, так? Краіне, якой урад навязаў гэтыя сувязі? Немагчыма вырашыць усе праблемы адным махам. Мы разумець павінны кантэкст, што Беларусь частка вайны, і Беларусь многія бачаць як саўдзельніцу расійскай аперацыі супраць Украіны. І таму абмежаванні, якія накладваюцца, звязаныя найперш з гэтым. Другая прычына стаўлення да беларусаў ці ізаляцыі беларусаў за мяжой – гэта агульныя антыіміграцыйныя настроі. Яны не звязаныя выключна з беларусамі. Напрыклад, возьмем Партугалію, калі прымаецца нейкі закон аб абмежаванні выдачы ВНЖ замежнікам, якія прыязджаюць у гэтую краіну, церпяць беларусы, але і церпяць усе іншыя замежнікі. Я думаю, што мы можам бачыць розніцу ўсё-такі ў стаўленні да беларусаў і расейцаў. На расейцаў нашмат болей абмежаванняў. Расейцы не маюць права атрымліваць многія тыпы візаў у шэнгенскай прасторы, а беларусы дагэтуль могуць. Многія абмежаванні тычацца расійскіх студэнтаў, напрыклад, але не тычацца беларусаў. Таму ёсць вынікі, ёсць адрозненне ў палітыцы да беларусаў. Гэта вялікі складаны працэс, адстойваць гэты інтарэс. Трэба перабіць усю інфармацыйную хвалю, якая апісвае Беларусь толькі як краіну агрэсара. Я не магу абяцаць, што офіс, кабінет, коордынацыйная рада могуць вырашыць усе праблемы, але разам з партнёрамі і разам з актыўнай дыяспорай можна крок за крокам гэта вырашаць. Дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай.
У горадзе Буча Кіеўскай вобласці мужчына падарваў сябе гранатай проста ў чужым аўтамабілі. Як паведамляе украінская паліцыя, да кіроўцы Кія ў салон сеў невядомы і, пагражаючы гранатай, запатрабаваў адвезці яго на мяжу з Беларуссю. Кіроўца паспеў пакінуць аўта, а невядомы падарваў боепрыпас і загінуў на месцы. Іншыя навіны ў нашым аглядзе. Кіраўнік следчага камітэту Дмітрый Гара справаздачыцца пра крымінальныя справы, заведзеныя ў парадку спецвядзення супраць 108 асобаў. Гэта тыя беларусы, якія цяпер за мяжою. Таму рэжым Лукашэнкі не можа судзіць іх у звычайным парадку. Кіраўнік следчага камітэту дадае, што ягонае ведомства збірае доказы віны. У тым ліку з мэтаю далейшай канфіскацыі і вяртання ў даход дзяржавы маёмасці гэтых людзей. Злучаныя Штаты далі ўкраіне дазвол на выкарыстанне амерыканскай зброі для ўдараў па прымежных тэрыторыях Расіі не толькі на харкаўскім кірунку, сцвярджае агенцтва Reuters. Гэткая палітыка скіраваная на магчымасць адкрываць агонь у адказ, а таксама на самаабарону, патлумачыў прэс-сакратар Пентагону генерал-маёр Патрык Райдер. Раней падобныя рэчы агучыў прадстаўнік Белага дома ў справе нацыянальнай бяспекі Джейк Саліван. Гаворка не пра геаграфію, а пра здаровы розум, сказаў амерыканскі чыноўнік. У Італіі злачынцы ўварваліся ў дом Роберта Баджа і збілі яго. Гэта адбылося, калі экс-гулец зборнай Італіі і ўладальнік залатога мяча 1993 года глядзеў матч Еўра-2024. Рабаўнікі ўдарылі Баджа пісталетам па галаве і замкнулі яго з сям'ёй у адным з пакояў. Злачынцы забралі гадзіннік, каштоўнасці і грошы. Пасля іхнага сыходу Баджа выклікаў паліцыю. Яго даставілі ў шпіталь з ранаю на лбе. Сям'я былога футбаліста не пацярпела. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету старшыня НАУ Павел Латушка наведаў Міністэрства сям'і, працы і сацыяльнай палітыкі Польшчы. Дзеяч правёў перамовы пра атрыманне пенсіі ў Польшчы беларусамі са статусам міжнароднай аховы. Мы дамовіліся, што Міністэрства сям'і і сацыяльнай палітыкі бліжэйшым часам прадставіць нам дарожную мапу аб магчымасці атрымання сацыяльных выплат грамадзянам Беларусі, які знаходзяцца на тэрыторыі Польшчы. І гэтую інфармацыю мы перададзім праз сацыяльныя сеткі, сродкі масавай інфармацыі. Павел Латушка дадаў, што за мінулы год 107 беларусаў выказалі жаданне атрымліваць пенсію ў Польшчы, а не на радзіме. У Беларусі Міністэрства абароны паведаміла пра раптоўнае правяранне ўзброеных сілаў. Яно праходзіць на тэрыторыі Берасцейскай і Гомельскай вобласцяў. Начальнік генеральнага штабу Павел Муравейка заявіў пра ўдзел у правяранні разнастайных войскаў. У прыватнасці сілаў спецыяльных аперацыяў, зенітна-ракетных войскаў і артылерыі, а таксама авіяцыі. Напярэдадні памежны камітэт заявіў пра нібыта канцэнтрацыю на мяжы з Беларуссю украінскага цяжкога ўзбраення, у тым ліку рэактыўных сістэмаў «Гаймарс» і зенітных самаходак «Гепард». Я хацеў бы запрасіць да размовы свайго калегу, вайсковага аглядальніка Белсату Змітра Міцкевіча. Змістер, прывітанне. Вітаю. Скажы, калі ласка, як разумець вось гэтае раптоўнае правяранне боегатовасці з выкарыстаннем паланэзаў, градаў і гэтак далей? Ці гэта штосьці такое дзяжурнае, што адбываецца час ад часу ў збройных сілах? Ці ёсць гэтаму правяранню нейкая прычына? Это хутчэй стандартнае планавае мерапрыемства. Гэта яно завецца так раптоўная праверка, але зразумела, яна раптоўная для толькі военнослужачых. А для тых, хто прымаў рашэнне пра правядзення, гэта якраз планавае мерапрыемства. І тут на самой справе я не бачу нейкіх надзвычайных рэчаў. Нельга казаць аб тым, што вось яны раптоўна схапіліся і вырашылі праверыць. Зноў жа лета. І звычайна летам такія мерапрыемствы адбываюцца даволі часта, толькі таксама і іншы прызыў трэба праверыць, плюс зноў жа людзі ўжо там прайшлі пэўнае навучанне, адпаведна адбываецца такая праверка таго, што людзі ўжо вывучылі, маўляў, мусяць зрабіць высновы нейкія, і прадэманстраваць тое, чаму падраздзяленні навучыліся, як так адбываецца сладжванне і гэтак далей. То бок я б хутчэй казаў аб тым, што тут нічога надзвычайнага мы не бачым, пакуль мы ўсялякім. Таксама некаторыя звяртаюць увагу, што правяранне адбываецца на тэрыторыі Берасцейшчыны і Гомельшчыны, абласцей, якія мяжуюць з Украінай. Ці гэта таксама выпадковасць, ці проста, скажам так, тренд апошніх гадоў і ўсё, што адбываецца з войскам, адбываецца на поўдні Беларусі? Мы не мусім забываць, што у лукашыстаў у галаве яны рэальна чакаюць пагрозу з боку Захада і з боку Украіны.
Яны рэальна так плануюць. І тыя мерапрыемствы, якія яны праводзяць, зыходзяць вось менавіта з гэтага планавання. Яны рэальна думаюць, што вось на іх збіраецца нехта нападаць. І яны рэальна вераць у то, што там замежныя спецслужбы, украінскія дыверсанты супраць іх змагаюцца. Яны сапраўды в сваёй галаве так лічаць. І адпаведна яны робяць такія захады, да, вот маўляў, яны змагаюцца, маўляў, яны паказваюць, што яны падрыхтаваныя да вядзення нейкіх баявых дзеянняў, яны, маўляў, гатовыя абараніць свайго любімага Лукашэначку в любы падыходзячы для гэтага часу. Да? І вось гэта якраз і з'яўляецца вот просто чарговай дэманстрацыяй такіх настрояў. Зноў жа, тут насамрэч нічога не трэба дадумваць, варта просто паслухаць, што яны несуць. Таму што ўсе папярэднія падзеі даводзяць нам тое, што гэта не проста прапаганда. То бок гэта якраз тое, на падставе чаго яны рэальна прымаюць рэальныя рашэнні і на падставе чаго яны плануюць сваю далейшую дзейнасць. Адпаведна, яны самі кажуць, што вось яны там рыхтуюцца да нейкіх агрэсіўных дзеянняў з боку Захада ці з боку Украіны, і яны рэальна в сваёй галаве вось так плануюць. Яны рэальна вераць в то, што нават у выпадку нейкай агрэсіі з боку Захада, ну, вось гіпатэтычна, так, калі нават уявіць, што яна нейкім чынам можа адбыцца, яны змогуць нейкім чынам ёй супрацьстаяць. Да? Яны рэальна думаюць, што яны ведуць барацьбу супраць замежных спецслужбаў. Яны рэальна думаюць, што яны змагаюцца з атакамі там нейкіх украінскіх дыверсантаў. Зноў жа, вот гэта ў іх укладваецца нармальна ў галаве. Адпаведна, тыя мерапрыемствы, якія мы бачым, укладваюцца менавіта ў гэты каленкор. Яны вось так плануюць, і гэтыя мерапрыемствы яны адпаведным чынам даводзяць нам, што рэальна вот іх планаванне зараз знаходзіцца на такім узроўні. Не трэба думаць, што гэта проста прапаганда і што яны насамрэч там па-іншаму ацэньваюць сітуацыю. Не, вот яны ацэньваюць сітуацыю вось так. Тут акурат можна яшчэ згадаць паведамленне памежнага камітэту, якое з'явілася учора, маўляў, што на тэрыторыі Украіны пры мяжы з Беларусю канцэнтруюцца войскі з цяжкім узбраеннем, з Хаймерс, Брэдлі, з устаноўкамі Гепард і гэтак далей. І вось памежны камітэт Беларусі, цытата, папярэджвае аб недапушчальнасці і правакацыю. Трошкі смешна это гучыць ад установы, якая ў свой час прапусціла расійскія войскі ва Ўкраіну. Але зміцер, вось зноў вяртаючыся да гэтага правярання гатовасці, ты кажаш, што гэта як бы з аднаго боку дзяжурная рэч, а з другого боку таксама гэта не жарты, што яны надзвычай сур'ёзна ўспрымаюць пагрозу, напрыклад, з Украіны. Так, абсалютна. І зноў жа, я ж кажу, што яны адпаведна і плануюць такія свае дзеянні. Тут яшчэ варта падкрэсліць, што вось так званы памежны камітэт Лукашэнкі якраз такі і займаецца гэтымі самымі правакацыямі. Таму рэальна варта слухаць, што яны кажуць, бо яны самі в сваіх словах тлумачаць все свае дзеянні. Калі яны кажуць пра недапушчальнасць правакацый, то яны-то якраз такі гэтымі правакацыямі і займаюцца. Яны якраз такі правакуюць. Мы бачым, што яны робяць на мяжы з Польшчай, мы бачым, што яны наўпростава задзейнічаны в гібридныя атакі Расіі на краіны Захаду. Мы бачым, што яны наўпростава гэтаму спрыяюць, і таму яны самі раскрываюць уже свае ж секрэты. Яны самі распавядаюць, як яны дзейнічаюць, бо яны-то в сваёй галаве думаюць, што ўсе астатнія дзейнічаюць такім жа самым чынам. Яны рэальна, ну, яны просто не в стане зразумець, што ў іншых людзей могуць быць іншыя матывацыі, да, што могуць быць іншыя каштоўнасці. У іх, в прынцыпе, то, ну, збольшага у гэтых дубаломаў слова каштоўнасці, в прынцыпе, адсутнічае ў вакабуляры. То бок там вельмі цяжка казаць пра нейкія, скажем так, узвышаныя рэчы. Там збольшага іх цікавіць, як пабудаваць дачу і паехаць на шашлык. То бок, ну, тут все вельмі проста. І таму яны вот рэальна плануюць такім чынам. І я б тут сказаў, што вось все гэтыя іх заявы варта разглядаць менавіта з гэтага боку. То бок варта просто падыходзіць і разумець, для чаго гэта робіцца. І яны ж сваімі ж гэтымі заявамі раскрываюць все свае планы. То бок нават думаць нічога не трэба, яны самі все распавядаюць. Зміцер, дзякуй вялікі табе за гэты каментар. З намі на сувязі быў Зміцер Міцкевіч, вайсковы аглядальнік Белсату. І напрыканцы прыгожы акорд. Сотні гледачоў сабраліся раніцай у Стоунхенджы перад святкаваннем летняга сонцастаяння. Урачыстасці адбываюцца праз 2 дні пасля таго, як пратэстоўцы з экалагічнымі лозунгамі аблілі фарбай некаторыя камяні да гістарычнага мегалітычнага збудавання. Цяпер наступствы дзейнасці вандалаў прыбралі. Помнік у Стоунхенджы – адное з самых папулярных турыстычных месцаў Брытаніі. Яго пабудавалі меркавана 5000 гадоў таму у адпаведнасці з пунктамі ўзыходу сонца ў сярэдзіне лета і заходу сонца ў сярэдзіне зімы.
спадарства, вялікі дзякуй вам за прагляд Белсат-Зуму. Калі для вас гэта бяспечна, стаўце, калі ласка, упадабанні пад гэтым відэа ў Ютубе. Падпісвайцеся на наш YouTube-канал і каментуйце. Для вас працаваў Вітаўт Ціўчык. Добрага вечара.